Добрай раніцы, шаноўныя. Добрае. Так, нібы ўсё працуе. Адзіна толькі зараз праверыць апошнія гэты, як заўсёды, налады свае па гукавых рэчах. Усё, панядзелак, мы нарэшце дабраліся да нашай фермы. 3 тыдні не стрымілі гэтую ферму. Чаму не стрымілі? Проста, што былі іншыя гульні, былі іншыя справы. Ой, там у нас куры, дарэчы, вовчуць. Малы, я уже забыўся, на што іх рабіў. Давал курнік. Так. Тут у нас усё зелянее. Дрэвы растуць. Якая прыгажосць. Так, па факце, што мы маем? Давайте паглядзім на нашы палі. Наколькі я памятаю, тут у мяне нічога не куплена. Так, бо у нас купленая, бачу, зялёненькая. Там, дзе мы будуем нашы цяпліцы, гэта ўсё нам трэба. Тут у нас расце што? Бульба. Гэта вялікае поле 48. Квітнее. Выдатна. Прыгожа выглядае, правда? Вось такі у нас бульбянік шыкоўны. Ой, здаров. Рады цябе бачыць. Так, ну гэта наша бурачок. Цукровы у нас тут, правда? Цукровы, так. Можна, дарэчы, сабе не толькі пабудаваць магутнасць гэтага заводу, падвысіць нашага метанавага, але і цукр, выраб цукру. Але гэта ўжо потым як-небудзь. Так, усё яшчэ расце. Шыкоўна. То бок у нас ёсць час штосьці зрабіць. О, дарэчы, у нас быў пакос, я забыўся. Хочам адразу у нашу юнейкую прыладу, каб усё гэта загрузіць. Пытаннішка толькі, куды гэта адвесці. Альсевіч, вітанкі Раліфа наведаў. Учора нарэшце рэлізнуў Крайзіс Ромайстер, месяц працы. Альсевіч, я цябе вітаю з гэтым. Віншую. Гэта шыкоўна. Чаму? Бо ты памятаеш, што на мінулым тыдні не атрымалася сталкера ўсталяваць, праз тое, што ён выпаў з Xbox. Я вельмі спадзяюся, што... Чакайце, трэба адчыніць. Што нашая Xbox, як там, геймпас я назовецца, гейпас гэты ябучы, ён не напаскудзіць мне з Крайзісам, і адпаведна, калі што, у сераду мы пачнем гуляцца менавіта ў Крайзіс. Калі ўжо сталкер пакуль што немагчыма, я не хачу купляць яго за поўны кошт, буду чакаць зніжку. Як толькі будзе зніжка, дык адразу набудзем. Такія вось справы. Ці ў мяне моцны ПК? Не, насамрэч. Я яго купляў амаль 5 гадоў таму. У мяне адзінае, што з такога прыемнага, гэта відэакартка 3060 Ti. Ось, якая ўсё яшчэ нешта можа. А працэсар у мяне нейкі Intel i5... Ой, божах, на 13400, нешта такое. Памятаю, што 400, ось ці 13, ці 15, што там было іншае, я ўжо не памятаю. Трэба глядзець. Бо ў сталкер сістэмы патрабавання высокія. Мы гулялі з Альсевічу ў сталкер другі, калі ён быў на рэлізе. Мы гулялі, у мяне ў запісы на ютубе ёсць 7 стрымоў, падаецца. Там проста мы дайшлі да... Там жыбах быў да халеры, памятаеце такое? Першае, што мы, я памятаю, на першым стрымы сустрэлі, што мяне проста ўкурыла, гэта тое, што крывасмокі гэтыя, якія бегалі, яны надта моцныя былі, колькі там 14 ці 16 стрэлаў трэба было ў іх даць з двустволкі, падаецца, у нас тады была. Просто уявіць сабе, якая колькасць стрэлаў трэба было, каб забіць аднаго. Вось. І што было самае, напэўна, бянтэжачае, гэта тое, што ў вёсцы нейкай там было 2 крывасмокі у пачатковай вёсцы. І калі ад яе аддаляешся на 200 метраў, яны аднаўляліся, крывасмокі гэтай. То бок ты толькі што вытраціў больш за 20 стрэлаў, каб забіць 2, а луту з іх ніякага не падала. То бок, ну, яны абсалютна бессэнсоўныя былі. Вось, толькі што з цябе цягнулі набойчыкі, і гэтых набояў не было. Та ёпта маць, зачапіў. Вось. А другое, чаму мы скончылі стрыміць, гэта тое, што
у вёсцы, якую атакаваў божахна, ты, якія равелі за маналіт, вось гэтыя, ці хто там. Крацей, яны забагаваліся, мы гэтую вёску не вызвалілі праз гэты баг, пайшлі праз нейкі масток, і гульня адразу захавала гэты прагрэс, карацей, гэтая вёска пайшла па пиздзе, хаця нам нават не далі магчымасці яе абараніць. І пайшло, ну, ўсё ў пекло, я крацей псіхануў, сказаў, ідзіце нахер. Выключыў тады ўсё. Мне такое не патрэбна. Вось. А ўжо прайшоў час, кажуць, гэтыя багі ўсе павыпраўлялі. Можна будзе пагуляць. Містер 8-біт патата, вітаначкі, рады бачыць. У восеньскай распродажы будуць раздаваць Crysis Remaster па зніжках. У Xbox ён бясплатны. Ну, як бясплатны? Ён каштуе, вядома, сам геймпас гэты 50 злотых, ці колькі ён там. Я ўжо не памятаю. 45 і 50, нешта такое. Ось, і ён там быў. Так што планы, Алексеевич, вось такія. Калі ўсё атрымаецца, то з сераду пачнем, і твой пераклад будзе вельмі зручным. Акурат на ім і будзем гуляць. Я прыходжу ў Warhead. Ты казаў, я памятаю, так, гульня даволі выдатная і старая. Я б на месцы Crytek гэты зрабіў бы ремастер-версію. Ну, гэта табе цікава, можа, ім гэта не цікава. Яны ж усё ж такі студыі ў чым адрозніваюцца моцна ад людзей. Тым, што яны бабкі рахуюць, а не успаміны узгадваюць. Таму. З такога цікавага, ведаеце, я на выходных сеў зрабіць сваю працу, зрабіў працу, карацей, а потым нешта засумаваў і вырашыў паразмаўляць крыху з Шаіхаю. Вось, і неяк у нас гэтая размова пайшла трошки не так, я меркаваў. Мы зачапіліся праз пераклады. Вось. І яна мне падказала, як перакладаць некаторыя рэчы. Я вырашыў паспрабаваць іх на касмічных рэйнджерах. Я спадзяюся, вы памятаеце. Алдыдык дакладна памятаюць гэтую гульню 2002 года. І ашалець. Шаіха мне падказала ўсё правільна, пры гэтым я на частку працы зрабіла самую такую праблемную, на мой погляд, якая мне не давалася. Это кодировка гэтых файлаў. Вось. Так што зараз я яшчэ апроч Вядзьмара займаюся перакладам касмічных рэйнджераў. Дзякуй Богу, там радочкаў значна менш. Там не вылічаецца гэта тысячамі, сотнямі тысяч строк. Там усё ж такі 5200 радкоў. Вось. Але я б хацеў зрабіць гульню, пераклад гульні з артамі, каб арты былі таксама беларускаю там. Таму гэта будзе даволі доўга. Я за выходныя прайшоў 2192 радкі. Уяўляеце сабе? Так што, як не круці, але... У нас які ліпень? У нас зараз ліпень. Угу. Я вось думаю, ці гэта на продаж весці, ці гэта прадаць. Бо гэтыя рэчы, бачыце, ляжаць. Вось гэта я зараз закіну. Знікне, не? О, знікла. Так, вось гэта мне дакладна трэба туды да цялятаў занесці. Бо цяляты так, там стаяць без ежы. У будучыні беларусізатар Crysis Remaster атрымае абнову, калі мой рэдактар скончыць з рэдактурай перакладу Outlast 2. Так, вось так пакінем. Тому што яна тут малыя кволыя, растуць яшчэ. Так, вось трэба паглядзець у нас гэтых хлопцаў. Вось там я бачу ляжыць цюк, правда ж? Так, 2. Неяк ён доўга бяжыць гэта. Вось.
Карацей вось такія цікавыя планы. Калі раптам хто не гуляў у касмічных рэйнджераў, абавязкова пагуляйце, гэта цудоўная гульня. О, тут няма ежа, сюды трэба зацягнуць. Вось, спадзяюся, што калі выпушчу, зраблю гэты пераклад, вам будзе таксама цікава. Вось, я яшчэ ў нядзелю паспрабаваў то нешта пакалдаваць над тым, каб запусціць стрым нейкі гэтай гульні, але, на жаль, сумяшчальнасці з віндой ніякай. Вось, праз гэта, хутчэй за ўсё, стрыміць рэйнджераў не атрымаецца. Можа, калі перакладу другую частку, таму што паспрабуем і гэтае зрабіць таксама. Ну, карацей. Жыццё нейкія цікавыя фарбы набыла сабе яшчэ больш. Дон Давідон, вітанкі, Лёха, вітанкі. Так, а што пераклад будзе па ёй? Па ёй ты пра што? Ёй гэта хто? Як ваша, хлопцы, справа, дарэчы, Лёха, Фэй? Што у вас цікавага? Фэй, ты як там да цешчы ўжо, мабыць, ездзіў? Я пра касмічных так, Альсееш, я працую, я ж кажу пра тое, што мне шэйха дапамагла. Зараз яна раскадзіравала дат-файлы. Вось, і паспяхова. То бок я ўсе тэсты прагнаў, усё атрымалася. Но не ўсё, большая частка. Вось, і таму я быў вельмі задаволены тым, што можна заняцца нарэшце перакладам у гульні, якая мне падабалася ў свой час вельмі моцна. Я яе праходзіў толькі да фіналу, я яе праходзіў 5 разоў. Вось, а ўжо колькі разоў я пачынаў новую, то проста бясконца. Так, давай паглядзім, дзе траву купляюць лепш. Трава. Ух ты, якая яна зараз танная. 120 перакупнік гэтых звероў. Як цікавы тыдзень і ў заслужаны адпачынак. Ты што? Ты пойдзеш на вакацыі? Лёха, ты ашалеў? Якія вакацыі, блядь? Працаваць хто будзе? Эканоміка лясне. Ты ашалеў? Табе там што, пасля выходных зусім адбіла глузды ўсе? Альсеевичу спадабаўся жартик. Гэта я адзіны, ведаеце, што хачу вам паведаміць. На Ведзьмары што зноўку аднавіліся працы, бо дзякуючы Зміцеру нарэшце з'явіліся гэтыя файлы і ўсё пайшло-паехала. І тэмпы, кажу, што я вам скажу. Усе хлопцы, хто над гэтым працуюць, дзякую вам велічэзна, вы проста малайцы. За тое, што ўключыліся і працягваеце гэта рабіць. О, 11 000, бляха, просто з неба упала. Амаль што. Так, зараз трэба будзе памыць гэты наш прычэпчык. Так, вось як ты зараз буду працаваць. Не, шчыра кажучы, як я не трэба. Ну яго нахуй. Бо я на выходных працаваў. Ну, быў вымушаны, бо ў пятніцу у мяне была, курва. Каб вы толькі ведалі, міт, які мусіў быць літаральна гадзіну, па факту расцягнуўся на 4. Там, блядь, столькі адбылося, столькі ўсяго нагаманілі, што пайшло яно ўсю ірду гэтую. Ненавіджу. Я паціху пачынаю ненавідзець сваю працу, ось не паверыце. Я паціху пачынаю ўжо ненавідзець. Не падабаецца. Давай сюды. Памыем гэты вось прычэп. Вось, таму што і ў пятніцу шмат працы было і неспадзявана. Тому я не разлічваў на гэта. І самае паскуднае, я абсалютна ўпэўнены, што тую працу, якую я зрабіў, ніхто мне аплачваць не будзе. Яна была, па сутнасці, толькі дзеля таго, каб захаваць кліента. Курва, гэта, ну, проста бесіць. Страшна бесіць. Я цярпець гэтага не магу.
Пайшло нахер. Вось. Так што такія справы, шановна. Так што як я працаваць не трэба, Лёх. Не трэба. Нахер гэта ўсё. Як наша куры. Куры. Усё ёсць у вас, добра расцеце. Тут у нас што і луг, і трава, ўсё ёсць. Прадуктыўнасць на 40%, такая сабе малако, дарэчы, можна перавесці. Бачыце, у нас тут гной. Вось праблема. 78 тысячаў літраў у нас маецца, а па факце я не магу гною ўзяць праз тое, што гэты баг, мяркую, яшчэ нікуды не сышоў. Давайте ўсё ж такі паспрабуем яшчэ раз. Вось мяне цікавіць, калі назбіраецца там ужо да халеры гэтага лайна, нуль. Жесть нейкая, просто жесть. Так, все гэта адцягнули, выйшлі. Молоко. Пойдем молоко. Затягнем. Трэба. Ну, блин, так. Что ж вы думаете, як я малы? Калі мне цяжка, то я кажу, што не трэба. Не, трэба, вядома, што трэба. Без варыянтаў. І без абмеркавання. Тут гэтыя грошы ніхто апроч мяне не заробіць. Вось. Паглядзім, Каці. Занадта ўзяўся. Так, молока. Давай сюда. Кто не працуе, то і есть. Гэта кіно. Гэта кіно. Я вось думаю, ўсё ж таки, ведаеш, Лёха, трэба завяршаць гэтае лайно, якое маецца на гэтай працы. Трэба нешта прыдумляць, трэба нечым займацца больш карысным, адпаведна больш перспектыўным. Трэба думаць, у мяне тут было дзве думкі на тое, што можна вытраціць свой час. Шкада, што яны патрабуюць крыху ўнёску, але трэба нейкую, ведаеш, падушку бяспецы сабе зарабіць, каб укласціся, вось, і потым уже можна будзе зрабіць. Адзінае толькі, што вось пакуль што з маімі тэмпамі таго ўнёску, які я магу зрабіць на сённяшні дзень і пры гэтых умовах, гэта спатрэбіцца гады 4. Не вельмі такія прыязныя тэрмін дзеянняў, правда, планаванне тапара зразумела нармалёвае, на 4 гады ўсё больш-менш што дакладна можна спланаваць, але ж, то бок, трэба нешта прыдумаць такое, во што можна укласціся вось літаральна зараз. Так, малако ўзялі, гэты ўзялі, выбачаюся, зараз давайте я пагляджу яшчэ, што мы можам. Так, гэта у нас авечкі, з авечкамі ўсё добра, трава, луг, усё ёсць, там яны ўсё даюць. Так, усё, мы гэта скончылі, тут нічога паліваць не трэба, гною ніякага няма, хадзем адпачываць, усё, ліпень скончылі, пайшлі ў жнівень. Так, і жыццё уладкаваць. Не, дзякуй Богу, жыццё уладкавана, ты ведаеш, у тым, што выехаўшы з Беларусі, ўсё вельмі прадказальна стала. Тут не магу паскардзіцца на гэтае. Стабільнасць, яна надкладае свой адбітак. Няма сумневу, што ўсё атрымаецца ў любым выпадку, як бы кепска не было. На бягучы момант ужо ёсць падставы для таго, каб было не горш, як цяпер. Так вось можна падсумаваць. То бок, планы на жыццё яны ўжо склаліся. Адзінае, што вось спадар майор слухае, мабыць, трэба неяк прыдумляць зараз, што рабіць з маёмасцю, якая засталася ў Беларусі. А вось, як туды павярнуцца, калі гэта будзе магчыма, незразумела. Вось. Так што такія вось справы. Калі раптам усё атрымаецца, як плануецца, то праз 4 гады
Глядзі, у мяне будзе ўжо як найменей 2 заняткі па-за асноўнай працаю. Прыбраць лісце? Та ты шо? Мы ў жніўні будзем збіраць бульбу? Ці не ў верасці яна збіраецца? У верасні. Кажа, прыбірай лісце. Сур'ёзна? Бурак. Яшчэ расце бурак. А ну, чакай, мы што, бульбу ўжо пачынаем збіраць? Чырвоная. Вось так. Такая пляма угнаенняў непатрэбная. Так, у наступным годзе для мяне будзе апошняя летняя канікул. Пасля таго, як скончу вучыцца, канікул больш не будзе. Чаму? Ты ж там у коледж нейкі, у каледж ходзіш. Мабыць, вышэйшую адукацыю пойдзеш яшчэ рабіць сабе, не? Цябе нават учора пыталі, бульбу збіралі. Цікава. Пчальнікі, ўсё гэта. Ну, у такім выпадку давайце, калі ўжо ўсё саспела, то Хадзем пасеўныя, так, паляпшэнне ураджайнасці, збіранне, пасовішча, цікаванне, карнеплоды, бурак, гэта яшчэ рана, бурак, так, вырошчванне бульбы. Так, гэта у нас выкапаць, правда? Гэта капаць бульбу. 1,5 метры, 3,5, так, гэта яшчэ. А дзе? Так, выкопае. Так, усё капае. А дзе тое, што яны кажуць? Вось гэтае зразаць. Збірацца крову до бадзілю варта зрізати з гічку збіральнай машыны, як та. Так, гэта у нас акурат такі зразае. А гэта выкопвае. Неабходна застаць гічку збіральнай машыны. Так, гэта бурак. Вось цікава, мне вось гэтае патрэбна ці нейкае іншае? А я памятаю, штосьці тут яшчэ было па культурах. Па культурах было, во. Бяром бульбу. Гэта што? Саджалка, правда? Пасеў. Угу. Гэта выкап, гэта перавозка. Во. Культыватор для наступнай. Нешта я не зразумеў. То бок яны напісалі тут, што трэба зразаць, прыбраць лісце. А гэта па сутнасці гатовы да збору, то можна камбайн проста пусціць. Атрымліваецца. Так, не? Так, ідзі будзеш як Макс у калгас гуляць, не кажы. Так, я буду пахаць на заводзе. Размяркуюць сябе. Ой, бляха, гэтае студэнцтва з размеркаваннямі. Алексеевич, а дзе б хацеў працаваць, дарэчы? Прыбраць лісце. Слухайце, а калі ўзяць, напрыклад, ці мы можам, каб тое бацвінне не збіраць, зараз паспрабуем вось гэтым. Так, раскладай. Вось гэтым можна зразаць? Ой, дарэчы, яшчэ нам гэтае трэба воўну пацягаць. Нешта я забыўся. Працуем. Не, гэта не тое. Гэта не тое.
Так. Ну, давайте зробимо той експеримент. Возьмемо оренду тую паскудству. Паскуду хотів сказати. Абсталяванне якое бацьві не збівае з буракоў. Калі яно раптам нам спатрэбіцца, то адпаведна ў любом выпадку нам спатрэбіцца на наступны месяц. Калі у нас працуе на бульбе, то адпаведна мы сабе пакінем яе, набудзем. Вось, і будзем зразаць і як бураковае гэтае бацвінне, дык і бульбяное. Гэтае вось. Флекс, вітанкі. Шо мы тут? Як бітва? Бітвы нема ніякая, у нас усё па плане. Так што гэта не пра нашу эканоміку. О, ведаеце што, я сяджу у гэтых навушніках літаральна хвілінку. Па перках плюс 100-500 тонн на квадратны метр. Ураджайнасць квадратнага метра поля, я з тобой згодны, так. А, дарэчы, ведалі, тут моды ёсць, якія нібы плюс-мінус ураджайнасць так вось падвышаюць. Так, усё. Выбачаюся. Так, добра, пагналі. Гэта мне проста яшчэ і працы напісалі там раптам што. Так, дзе гэтыя... Гэта гародніна, карніплоды. Вось тут мы бачылі. Вось тут, вось гэтую рэч, правда? Сюды, арендаваць, так, 2000 выдатна. Так, гэта яна ззаду чапляецца. Добра, давай. 2000, опять не хочаш? Курва, наябалі як заўсёды. Ля-ля-ля. Так, поехали. Мяркую, што ўсё ж такі гэта яно будзе працаваць. Нібы гэта тое, што мне трэба. Пакуль яно там будзе секча гэтае бацвінне. Пап. Мы тут папераносім воўну. Поле не готове для гэтай работы або ўжо абробленае. Ці я правильно разумею, сапраўда, што ніякай халера мне там не патрэбна? Вось гэта маецца на ўвазе, а проста трэба ўзяць камбайн. Ёсць такое адчуванне? У мяне ёсць. А у мяне гэткае адчуванне маецца. Та стой ты, божухна! Янь ты, колгасная. Так. Давай паглядзім, што ў нас там ёсць па... Ой, не то я націсну. Камбайнах. Бурак. Бульба. Гэта ў нас 12 метраў кубічных, 22 метра кубічных. Тое чапляецца ў нас... Ага. Так, ну я краце гэта буду. Толькі не купляць, а арендаваць. Вырва, вітаночки, шановны. Як твои выходныя? Я адкажу так, што ў беларусі крайнер майстер ёсць памылкі, хаця ўсе на месцы праходзіў арыгінал з памылкамі. І, Алексеевич, на гэта не пераймайся, на гэты конт. Без праблем. Хай будуць памылкі, я табе ўжо тлумачыў. Хай будуць. Нічога кепскага ў гэтым няма. Оп! Вашу мать, паглядзіце, які камбайн бульбу збіраць будзе зараз нам.
Дарэчы, бульбу мы не будзем сабе дзе-небудзь тут захоўваць, мы яе будзем проста прадаваць. Так, у нас ёсць два трактары, якія будуць вазіць. У нас ёсць два прычэпы, як найменей. Вось, якія з гэтым будуць спакойна працаваць. Мне падаецца, нават 3 прычэпы. Ёсць такое ўражанне, не? Так, 3 прычэпы у нас ёсць, якія пасуюць да перавозцы бульбы. Грэммі. Нармоль выходныя прайшлі ў сэнсе. Тебе што, яшчэ галава баліць? Ты не можаш распавесці? Што там было? З чым займаўся? 2 дні не бачу цябе. Так, ну і... О, раскладаецца. Вось гэты момант я люблю. Трансформер, мер. Памятаеце, такое было? Ля, прыблуда якая, шалець. Яно, чакайце, яно больш падобна не на бульбакапалку нейкую, а на, выбачаюся, ведаеце, гэта мінныя тральшчыкі, якія разміноўваюць палі. Вось і на што яно падобнае. А, наша першая бульбачка паляцела. Анімацыя гаўна. Giant Software, што вы сабе дазваляеце? Ну ўсё, бульба пайшла збірацца. Такім чынам, нам трэба зараз не тое. Нам трэба зараз пазбавіцца гэтага гаўна, якое ў нас прычэпленае. Не, чакай, дзе абсталяванне? Абсталяванне тут. Статыстыка, інструменты, машыны. І апошняе, падаецца, так? Ці вось гэтае? Так, вось гэтае павернуць. Нахер. Всё, нагрузку з бюджэту знялі. Курва, а колькі у нас тэхнікі агулам? На якія кошты? Бачыце вось гэта? Ну добра, так. Гэта сюды, во гэта адчапляем. Паляцелі сюды, чапляем. Вось гэты вялікі, таму што, наколькі я памятаю, ён у нас на 50 тонн ці колькі. Так, ёсць. Ну, карацей, і гэты, і той. Гэты будзе возіць таксама бульбу. Раптам, калі ён нам спатрэбіцца, вядома. Вот тут яшчэ невядома. Усё. Так. Ты, малы, так проста стаіш. Сюды. А мы пакуль пабяжым, возьмемся за нашу воўну. Каб усё... О, трейдер, ты тебе вітаначкі. Анімацыя гаўна, слухай. Вельмі падобна было. Анімашка была вельмі кепская. На мой густ. Вітаначкі табе. Спадзяюся, выходныя прайшлі добра, адпачыў. І ты гатовы свайго працадаўцу парадаваць на гэтым тыдні свежымі сіламі. Так, не забываймся на тое, што на гэты год у нас яшчэ будзе план па тым не толькі, каб брак сабраць, але яшчэ і бавоўну. Анімэ гаўно. Пэй, ты чуў? А не, ну сапраўды, слухайце, вось хто-небудзь з людзей, якія цяміць у гэтых анімэ. Я не аматар. Я за ўсё жыццё паглядзеў 2 анімэ. Яны мне спадабаліся. Я вам так скажу. На той момант мне было 17-18 год. Адно я паглядзеў 17 год, другое 18 год. Але калі я паспрабаваў перагледзець гэтае, бо я палічу, што, слухайце, гэта ж добры мульт. Дык не атрымалася. Не атрымалася літаральна, таму што з пункту гледжання 30-гадовага
Гэта выглядала як кусок просто найсмярдзючага лайна. Выбачаюся, але так. І там мне раілі, я памятаю, вот гэта, у той самы момант, калі я падзялюся гэтымі меркаваннямі, вось так яно атрымалася, ён такі, ну, бяры класіку, тыпу Евангеліон нейкі. Я паглядзеў, я себе прымусіў Евангеліон паглядзець не да канца, мне хапіла некалькі частак. І я паслаў тых людзей нахер пасля гэтага. Я памятаю, што яшчэ хтосьці там вельмі цаніў добра не МГС, чакайце, МГС гэта гульня. Full Metal Alchemist, падаецца, так звалася анімешка. Я нават першую серыю не даглядзеў до конца. Так што такія вось справы. Вось. Глядзі Girls and Panzers. Ну, ўжо гучыць. Я наколькі разумею, паколькі ў мяне вялікі досвед у танках нашых, беларускіх варгеймінгаўскіх. Вось, яны, мне падаецца, там былі як камандзіры калісьці. І там такія вельмі вялікія буферныя зоны ў усіх гэтых дзяўчынак, якія ў гэтым танку працавалі. Падаецца так. Канцэпцыя не падабаецца. Я табе так скажу, зараз яны там разрабы. Можа быць. Цалкам можа быць. Так, я ж не прапусціў ніякага паведамлення, што там бункер ужо поўны. Трэба ісці забіраць бульбу сваю. Не долетела. Добра, так, авечки у нас, бляха, закидываюць. Гэта ўсе наши спиннеры. Працаю. Вось, адзінае, што 3 прадзелкі не хапае на один завод па вытворчасці. Ой, адзенне. Так, як ты тут? 13 тысячаў. Ля, феміністка. Вы гэтае бачыце? Ляша робіць. Ну, гэта высокая, слухайце, я так мяркую, што... Ну, гэта Сан Андрэас пачаўся. Не, ну, слухайце, яна, ну, бульба, яна нават пляскатая, яна не зроблена нават аб'ектам. Фу-фу-фу, Giant Software. Як вы так маглі гэта зрабіць? Ну, гэта ж, ну, фу. Фу-фу-фу. А, ты зараз будзеш куты абразаць. Я правильно разумею. Як гэта, слухайце, ён будзе збіраць ураджай. Ой, як шпінат. Да. Ну, паглядзім, слухайце. Трэба зафіксаваць, што ў нас 448 тысяч. Вось, і мы, адпаведна, будзем бачыць, колькі мы заробім за гэты месяц. Таму што бульбу мы не будзем захоўваць, мы будзем яе прадаваць. Так што я хацеў зрабіць, дарэчы, наступнае. Волну я раскідаў. Ежа ў іх ёсць. А коровы ядуць штосьці ці не ядуць? Я штосьці не бачу, каб у мяне зменшалася. Не, зменшаецца. Зменшаецца, добра. Мабыць, там трэба будзе перавесці малака крыху. Во, дарэчы. Вадкае лайно гэта трэба будзе раскідаць па палях. Потым. Туды. Ляйкі накорміць іх. Так. Добра, з гэтым разабраліся. Там трэба толькі чакаць. Мне здаецца, гэтае рано ці позна нам прыйдзецца ўручную ўсё там прыбіраць гэтае. Праз тое, што яна там пачала паводзіць сабе як шпінат, падразаючы куты. Гэта зусім не тое.
Так. Tanya the Evil так само not bad. Tanya the Evil. Бачу World of Tanks Hit? І як воно там зоветься? Так, я бачу. Гэта, слешер гулявся. Слешер гулявся, я глядзеў за гэтым, як яно там гуляецца яму. Ось, шчыра кажучы, выглядае кепска. Так, ну тут у нас 79%. Ой, дзеўчына, ну што ты робіш? Ну давай ужо гэтае, як-небудзь, па-нармалёваму. Досыць ужо вось гэтага твайго. Падразання. Ой, хто пісаў для цябе скрыпт гэткі? Ну, нарэшце. Я спадзяюся, ты ж паедзеш? Так, добра, паехала. Зараз даедзе да гэтага канца поля. Таксама будзе круціцца на месцы, не? А чаму цікава, яна до конца поля не доехала, зараз ось гэта цікава. Так, иди ты нахер просто. Бесить. Литерально бесить. Пачынаецца гэтая грызня за куты. Чаму не збіраецца ўраджай? Чаму не збіраецца ўраджай? А не, збіраецца, гэта яно проста ішло. Бо яно адзначае там, калі яно падае толькі, я зразумеў. Так, адпаведна мы зараз збяром і павязем. Не, яшчэ рана весці будзем. Просто пакуль скінем гэта ў наш прычэпчык. Так, а дзе мой гэты... Вось ён. Ну, по вышине нібы пасуе. Нібы подлезем. Пошло золото. З паловай. Гэта колькі нам яшчэ па сутнасці? Паўтары улезе. Бункеры, добра.
І раз сабе тут зрабілі, бачыце, у гэтым салоне нават імітацыю камераў, якія глядзяць у прычэп на кожны этап гэтых прац. Правда, тут замацаваныя толькі выявы нейкія, і працэс не паказваецца, які ён ідзе, але тым не менш. Мабыць, проста рухавік гульнявы не дазваляе, каб онлайн гэтае нешта было. Ён быў у такім выпадку апрацоўваў гэтыя кадры. Сядзіш ты ў салоне ці не сядзіш, але ж магутнасці бы выкарыстоўваліся. Так яшчэ і Лепус хоча прайсці. Крайзіс? Маеш на ўвазе, Алексеевич? Дык, цікава. Я яшчэ разумею, чаму ўсе на месцы стрымеў, праз тое, што выйшаў беларусізатар, ён захацеў памацаць яго. Але цікава, то можа не... Трэба з ім паразмаўляць, як мы там дамовімся. Калі ў яго таксама мэта гэткая, то можна працягваць. Мне ж мэта прайсці ўсе 3 частцы, а не проста мне беларусізатар мацаць. Ну, неважно, карацей, у любом выпадку. Аллера, як ён хутка рухаецца. Я ж кажу, гэта, бляха, не камбайн, гэта нейкі мінны тральшчык. Просто ўсё ўшчэнт раскалупвае. О, ля, я тут не бачу, што ён па куце гэтым катаўся. Цікава. Нават Віржынскі? А хто такі Віржынскі? Хоча прайсці арыгінальнага Крайзісу. Машнінскі, можа? Машнінскі, вітаначкі Машнінскі. Мне таксама падаецца, што ў нас ніякага Віржынскага няма. Мо я памыляюся, я кагосьці не ведаю, усялякава бывае. Бо калі настолькі больш становіцца беларускамоўных блогераў, дык тым лепш. Прабач, божух нам. Мой герой. Мне падабаюцца вашыя стасункі. ВРВ. Адкажы шчыра, гэта... Калі табе кажа Машнінскі, мой герой, для цябе гэта больш прыемна ў параўнанні з тым, калі да цябе прыязджае дзяўчына з Сакартвела і, магчыма, кажа табе тое самае. Што лепш, усё ж такі, калі яна кажа ці Машнінскі? Ніякіх стасункаў, такі шчыра Машнінскі, то што ты клапатлівы, разліковы секс. Якая шутасць. Тады мусіць быць Джорджыяўскі, бо Машнінскі жыве ў Джорджыі. Ён жыве з Георгам нейкім. Трапіўся так? Не, я памятаю, што ён у гэтай... Ой, чакай, не Тбілісі, як яго. На беразе мора ён жыве. Як там гэта? Батумі, во, Батумі. Based. Алексеевич, яго нік I'm pain for Empany for
Дзякуй за спасылку, трэба паглядзець. Батумі, так. Батумкавіч. Батумкавіч. Гэта ВРВ божахна. Ось, як гэта гучыць пры шпіль? Не, Батумкавіч, гэта вельмі так плынярова. Плынна. Батумчышчына. Батумшчына, вось так, мабыць, гэта асяроддзе. Вось, Батумкавічу. Але гучыць, што першае, што другое гучыць па-роднаму. Батумчышчына. Рэчы, гэтае пазбіраць трэба. Гэта мы сюды, маю бульбачку. Глядзіце, як мы хуценька ўжо другі прычэпчык сабе назбіралі. Уже 91 адсотак. Дарэчы, вось пакуль не забыўся. Калі раптам хто падумаў, што ў мяне тут назва стрыма такая, і адпаведна я падтрымліваю гэты стэрэатып пра тое, што бульбашы ўсе і бацвіннікі. Не, я супраць гэтага. Гэта я так, каб вока цаплялася і клікалася лепш. Оп, всё. Сюды. Выдатна паглядзець, як мы. Трэба будзе ведаць. Мы тут вельмі выдатна стаімо. Зараз я пасаджу сюды бота ўсё ж такі. А гэта паедзем прадаваць. Так, хто там ще з'явився у нас? З ким вітаються Сакартвелы, так. Гэта не вітанкі былі. Давай крыху назад, бо нешта за халеры наперад. О, падабаецца, як цягне. Я падумаў, зараз яму будзе цяжка. А ён дае рады. Так, давай, сядай. А мы поехали продавать. 45 тонн, правда? Так, 45 тонн. Приеду наперад крыху, каб ён тут. О, пайшоў малайчынка. Ну што, глядзім, куды можна скінуць гэтую бульбу. Давай сюды цены. Бульба. О, яшчэ не самыя кепскія кошты у нас тут ёсць, бачыце? 694, гэта гэта на чыгунку. А я гэтую чыгунку паскудную, я нават не ведаю, як ёй карыстацца. Давай. 689, погнали. Фермерский рынок. Я ж памятаю, дзе ён, ці я не памятаю, дзе ён. Позначить место. Ён аж там. Так. Все, погнали. Так. Мне бы здаецца, што бульбаш абражэнне нейкае. Так, гэта здзек. Гэта, дарэчы ж, я не выпадкова пазначыў і бульбаша і бацвінніка ў адным сказе. Менавіта гэта я меў на ўвазе, што першае прыйшло з усходу на нашыя землі, а другое прыйшло з захаду. Вось. У розныя часы, калі мы кажам пра позняе сярэднявечча, гэта бацвіннікі. Вось, а ўжо падчас расійскай імперіі бульбашы. Вось такія вось цікавосткі. А і што і другое, што і першае, усё адно такі, як правільна падкрэсліў Альсевіч, здзекуючы нейкі падтэкст маем. Так, а куды гэта што? Літувісы так кажуць? Не, так літоўцы. Нас так літоўцы клічуць.
Гуды? Маєш на увазі? Гватніки. До речі, Wargaming 195 стримструк. Дякую величезно тобі. Самый довгий струк. Ну что, бульбочка, поехала. Кольки у нас амаль что целый причепчик будзе каштаваць? Добра выдае, слухайце. 31 тысяча евро. Ну, выдатно. Десятку мы там назбираем. Слухайте, мабуть, назбираем. То бок 300 тысяч з одного поля. Гэта не благі вынік. Сапраўды, калі 300 тысяч будзе, гэта будзе нават больш, падкрэсліваю, больш за воўну з адзенней. Вы разумееце гэта? У нас прыблізна ў год вопратка гэтая наша, яна прыносіць, а не, гэта за месяц дае добра там 60-80 тысяч, то бок гэта за месяц, а не за год. Не, ўсё ж таки вопратка імба. Але каб галаву не дурыць, бачыце, раз на год можна і пасадзіць, як кажуць, і потым пазбіраць. Я не хацеў бульбай займацца. Я не хацеў займацца бульбай, таму што гэта цяжка. Вось проста паглядзі на гэтае. Бачыш, вось у нас зараз будзе аднолькавы геймплей даволі доўга. А ўсё праз што? Праз тое, што гэтае гаўно так не хоча нармалёва працаваць. Вось якой халеры яно пакінула вось гэтае вось 2 радочкі. А? Вось хто так робіць? Потым прыйдзецца ўсё гэтае падчышчаць, бо нельга так кідаць. Бо што ў нас тут, поле ці сметнік? Вядома, што поле. Так, куды ж ты, ёб твою налево мать? Терно тримай мацней. Все, поехали. Сядзець і тыкаць. Ну так, менавіта. Я не люблю, калі у нас аднавобразны геймплей нейкі такі вось сядзець на гэтай машыне ды ой, дапамагаць шаіхе збіраць наш ураджай. Ось вазіць яшчэ магчыма, таму што зараз мы будзем збіраць гэты другі прычэп, там хутчэй за ўсё зменіцца нават цана, трэба будзе весці ў іншае месца. Можа будзе варта, дарэчы, разабрацца з гэтым цягніком, куды там яго трэба будзе загружаць, як яго прадаваць, каб яно адвезла ўсё. Бо я памятаю, што трэба было спачатку увесь ураджай прывезці туды на станцыю, а ўжо потым выклікаць цягнік, каб ён загружаў і адвозіў. Штосьці такое. Самы злосны стрым-струкер, не кажы. Мяне таксама 65 уже зрабіў. Это просто шаленец нейкі. Я не ведаю, слухайце, як ён так паспявае. Не, хутчэй за ўсё ведаеш, Машнінскі, гэта праз тое, што і ты і я, мы стрымем больш-менш сістэматычна. У сэнсе ў той самы час, неяк зручна. А вось, напрыклад, у мяне быў струк сотка, падаецца, у Шаграэля. Ён збіўся нейкім чынам, я нават не ведаю як. Ну, то бок, я просто зайшоў на наступны дзень да яго на стрыме, і ў мяне просто 0. І ўсё. А пра гэтага магільшчыка я дык увогуле маўчу. У мяне ён пастаянна там 3-2, 3-2, 3-2. Хаця
адпавядаю за свае словы. Я заходжу штодзённа. На кожным яго стрыме ён стаіць проста збоку, я люркаю, як кажуць, ён працуе. Я збіраю гэтыя пункты, а адзін хер ён збіваецца якімсь чынам. Я гэты твіч не разумею часам. Паехалі. Ён ночью запусціў, стрым зламаўся. Ты пра Шаграэля маеш на ўвазе, Лёха? Калі было 100? Ці ты пра магільшчыка, у якога, адпаведна, кожную ноч штосьці ламаецца. Вось яна што. Ну, карацей, гэта было некалі для мяне такой цікавосткаю, можа быць, нейкай, ведаеце, ўсё ж такі нейкай, хоць якое, але дасягненне ў гэтым жыцці. Вось, але кажу шчыра, ад гэтага трэба адмаўляцца, бо гэта бессэнсоўны занятак. Гэтыя струкі пацешыць сябе, мабыць, так толькі. Потэ. Так, выдатна. Ехалі. Так, тут мне падаецца, трэба стаць вось у гэты бок зараз. А вось цікава, калі я даб'ю зараз вось гэтыя узоры, якія ён тут намаляваў. Гэтыя бацяры. Потым, калі я запушчу зноўку яго, ён будзе нармалёва збірацца, ці ўсё ж так будзе дурыць маю галаву. Гэтымі кутамі. Я вось не памятаю ўжо, бо спаржу мы гэты ці шпінат мы ўжо збіралі даўно-даўно. Да, бульбяная анімацыя просто жудасная тут. Мне такое адчуванне, нібы яно на нейкую сетачку змяшчае гэтую бульбу. І яно паўзе так паціху. Да яшчэ і паўзе так, ведаеце, ненатуральна. Нібы не падае, а спаўзае, размотваецца. Стрыг гэта лёгка, вось да. Не. О, до речі, я у суботу собі рибів запіканку з м'ясом. Бульбяную. Під сиром, під сметанкою. Яка смакота була. З яким я з задовольненням обожрався просто у ноч. З суботи на неділю, як ви тільки ведали. Мені аж кепсько, видите, так тяжко дихати було. Сидиш так, ось так ось короткі гэты уздыхи робиш. Але смачно было, смачно. А вышло с тебя норм? Нормально вышло, ты что? Нема на что нарыкать. И скардиться нема на что. Усё выдатна было. Адзінае толькі кепска ў выніку сталася тое, што прыйшлося позно лягаць спаць, там прыблізна о палове 12. Ну, потом малога пакласці спачатку, то самому уже. Вось. Але
Гэта не адмяняе того факту, што было вельмі смачна. Добра, што ўжо паеў. Слюні не цякуць. А ты снедаў? Я так разумею, так позна, ці што? Таму што да абеду яшчэ далёка. Абед будзе праз 3 гадзінкі. Так, ну што, дабраліся да гэтага сметніка, які ён тут мне нарабіў. Абед ужо быў? Та ну, а чому так рано? О, яшчэ, слухайце. Так. Я ж забыўся, ты ж у нас гэты электрык, ці як сябе там. Ну вось яно што. Тебе обед з 12. То, па сутнасці, ты недзе там ад 4 а 5 канчаеш кожны дзень, правда? Працу. Я маю на ўвазе працу. — 16:30. Зразумела. У мяне аднойчы было так. У мяне аднойчы была праца, памятаю, да 17:30. І гэта было шыкоўна. Вось гэтыя 30 хвілін звычайнага дня працоўнага. Халера, як жа ўсё ж такі гэта было зручна. Я паспеваў за паўгадзіны гэтыя прыляцець у садочак, дзяцей адабраць, каб яны не сядзелі ў гэтай агульнай групе. Вось, і са школы тое самае было, гэтая прадлёнка, якая працавала там яшчэ 30 хвілін, гэтыя няшчасныя. ЧПУшнік. А ведаеце што? Вось, у мяне ж сам на выходных у пятніцу, падаецца, ці ў чацвер і ў суботу. Чацвер-суботу, падаецца, так. Можа, у чацвер гулялі у Ведзьмара. То бок увечары выйшаў адзін шорт, які чамусьці не прасоўваўся. Мабыць, праз то, што там цыцкі былі гэтай белабрысы, як яе, Кейры Мец. Вось. А другі, які ў суботу выйшаў, вось, той крыху там па палёту па гледачах. Вось. І упершыню, мабыць, у гэтым годзе, я не памятаю, каб у гэтым годзе хтосьці мяне там адведваў з зэтнікаў, але завіталі зэтнікі. Панапісвалі там, адзін абразіў мяне, і то я яго забаню. Вось, а другі пра расійскую мову задвігаў. Даўно не было, слухайце, што ім там не, ім не інтэрнэт далі. Яны ў Беларусь пераехалі, хутчэй за ўсё. Хутчэй за ўсё, ось так яно было. Дабраліся, бляха. Так, усё, паварочваем. Іх тут ужо да халеры? Алёха, дарэчы, ты ў нейкім буйным горадзе, я так разумею, жывеш, што тута. Таму што знаёмыя з горадні не казалі, што ў горадню яны панаехалі. Ведаю, што ў Менск панаехалі. Шмат хто. А, дарэчы, памятаю, што Белсад, падаецца, Белсад, атрымаў нейкую інфу, толькі вось я не ведаю, наколькі яна там праўдзівая, непраўдзівая. А пра тое, што агенцыям гэты... Ёпта, не туды націснуў. Агенцыі, якія займаюцца продажам нерухомасці, ім забаранілі распаўсюджваць інфармацыю, колькі было набыта маёмасці расейцамі. Праўда, неправда?
Рогачов, так, ти ж з Рогачова. Я забувся вже, вибачаюся. Ти ж казав уже не однойче. Так, готово. І ще палову треба буде за гэтага прычэпа чырвонага. То бок у нас тут 22 тонны падаецца. Адпаведна, трэба назбіраць приблизно 15 тонн і скинуть гэта будзе ў прычэп, а потом уже посадзіць боты і праехаць прадаць гэтую бульбу. Слухайце, я перацаню, мабыць, тут не будзе десяткі у нас прычэпаў. Наш цане 300 тысячаў будзе прыбытак наш. Банки РБ Казахстана павялічылі адсотак падатку пры эмітаванні грошаў з Расійскай Федэрацыі. Ну, гэта тое самае, што і палякі зрабілі, калі ва Ўкраіну пералік робіш. Тое самае, таму што вельмі шмат грошай перасылаюць, яны хочуць на гэтым зарабіць. Мы ўжо нібы чвэрць поля прабралі, а ў нас гэта будзе другі прычэп. Так што 5 прычэпаў атрымліваецца 6. Нешта такое. А вось гэтае па баках, яно скідае што? Тут яно чысціць, абтрусіць і гэтак далей. А гэта гумовыя нейкія пальцы. Так, пайшло-паехало, уже хутка будем скидать. Ну а приблизно у наступным месяце у нас вось бурак будем. Так, 12.
14 уже. Давай, хутчэй не збірай. Так, добре, 15. Сюди. Добре, 52 тонни. Сюди. Давай, ти садись. А треба поглядіць, куди нам гэта везці на продаж. Так. 689. Все яшчэ тут даражэй. На фермерскі рынок. Ну, то поехали. Так, ну давай, повний причеп. Та було мінус 15%, то бок грубо 35 тисяч за повний причеп мусить бути, ні? Готово. 35 875. Ух, які дуби у нас тут ростуть, га? Слухайте, дик ми сьогодні, мабуть, ще займемося драўніною. Кажеш, пінат. Так, гэта дуб 17,9 метров. Цікаво, а колькі яму трэба часу, каб вырасці до конца? 17,9. Цікаво. Будзе пілаваць, мабыць. Ставіць тут гэтую завод па перапрацоўцы драўніны. Спачатку нейкую лесасемку, каб на дошкі пілаваць. А потым ужо мэблевую нейкую факторыю малую. Ну, там уже бункер. О, гэта прыемненька, што бункер уже запаўняецца ўсё. Па сутнасці, гэта нам надае магчымасць ужо не збіраць бульбу самім. Вось, а проста забіраць у яго. Гэта значна паляпшае нам
і палягчае жыццё. 500 000 еўра. Можна, дарэчы, забудавацца цяпліцамі яшчэ паспрабаваць. Але наперадзе ў нас троху іншая справа. Пасадзіць бавоўну. Мне падаецца, гэта трэба ўвесну не рабіць. Трэба будзе паглядзець, якія палі мы можам сабе... А, я памятаю, 740 000 тое поле каштуе. Я памятаю. А ён што стаіць? Ужо назбіраў? Так, слухайце. Выдатна, нарэшце шаі-бот пачаў працаваць. Цішэй, што гэта такое? Все, поехали. Пакуль чарговы бункер сабе закідаем. Нет, пакуль трэба паглядзець поле. Пад бавоўну вось гэта я хацеў. 54, так. 555. Не 740. Выдатна. І тут, слухайце. О, тут яшчэ месца ў нас маецца не толькі вось гэтая дзялянка з дубамі. Вось, то бок мы можам тут паставіць лесасеку, каб сюды цягаць дрэва на дошкі. А недзе тут праз дарогу, каб гэтыя дошкі былі пераапрацаваны на мэблю. Шыкоўна. Дакладна гэтае поле будзем купляць. 100%. Вось тут яшчэ ёсць у нас, глядзіце, якое шыкоўнае месца. Тут таксама можна сабе поле распахаць, дарэчы, гэта добрая думка. Зрабіць з гэтага вялікае поле. І яно 234 000 каштуе. Адзінае, што не цікава глядзець, як там гэтыя плугі цягаюцца, гэта дакладна. І яшчэ тут участак незнаёмы, можа нейкія каменьчыкі будуць, трэба паглядзець, пахадзіць. А, шалей. Яшчэ вось гэта 755, дарэчы, каштуе. Просто. Тут у нас пад лес усё. Тут мы пасадзім карацей гэтую бавоўну. Так, будем збіраць сабе бавоўну для нашых заводаў. Вось, адпаведна, тут мы паставім сабе дрэваапрацоўчае прадпрыемства. Мабыць, гэта вось таксама я сабе набуду дзялку, усяго 35 000. Адпаведна, мы тут таксама пасадзім нейкія дрэвы. Хутчэй за ўсё. Вось. Ну, добра. І вось гэта можна выкарыстоўваць. Рэчы, 2,5 гектары пад пшаніцу нейкую. Тут у нас колькі? 2,5 амаль што. 2,37. Вось, трэба ж яшчэ будзе набыць і пастроіць, пабудаваць курнік добры. Бо яйкі тут лёгка зарабляюць грошы нам. Рэчы, курнік вось тут паставім, каля цяпліц. Зробім тут шэраг до канца давядзем цяпліцамі. Курнік з гэтага боку утракнем максімальнай ёмістасці. Курнік яйкавы. А і бройлерам таксама папасуе. Не мае значэння які. Вось. І сюды будзем скідаць зерне. Хлеб печ гэта не маё. Добра. Калі там, дарэчы, садзіць трэба каляндар бавоўну? У люты можна. Слухайце, а у кастрычніку лістападзе збіраць. А ці ёсць у нас на мапе бавоўна? Раз, два, тры. Я ведаю, што мы будзем зараз рабіць. Я ведаю. Мы зараз сабе гэтыя тры палі набудзем. Бачыце? 64, 116 і 84 у нас дастаткова грошай. Вось, і
возьмем комбайн, зберем гэты ўраджай, адпаведна ў лістападзе. Потым прадамо гэтыя палі, бо яны малыя, нецікавыя. Вось, і набудзем сабе вось гэтае. 100%. Так і будзе. Так, що ти там? Дзе ты, голова шаішная? Збіраеш ще, так? О, боже, а що ти нарабіў тут? А як ён так проехаў, што не ўзяў? Міхелер па ім. Так, не ўзяў, да не ўзяў. Хадзем, пакуль ён там валтузіцца туды-сюды. У нас зерне маецца, дарэчы, на складзе, так? У сховішчы. Паладзін, вітанкі, рады бачыць. 2 дні не бачыліся. Засамаваў. Так, яшчэ трэба будзе гной унесці сюды. Так, чакайце, а чаму мне паказвала, што тут нібы цяпліцы не до конца, хаця і не до конца. Як гэта так? Я хочу сабе другі шэраг цяпліц. Не, слухайце, не до конца тут. Другі шэраг цяпліц, вось тут у нас пчальнікі стаяць, вось тут яшчэ цяпліцы, і вось тут адпаведна будзе курнік. Угу. Так і зробім. Вось, толькі адзінае, што бачыце, у нас тут вада з гэтага боку. Ось яна стаіць. Ці хопіць її на другі шэраг. Ну, я быў на твічы ўчора, гэта ты сачкануў. А ўчора ў мяне твіч працаваў, я проста не лез у каментары. Ён раптам што? Ён у мяне кожнага дня працуе. Вось, будаўніцтва. Будаўніцтва. Бяром, бо. 5. Выдатна. 5. Дык 5. Просто раптам, калі я не камунікую, ўсё роўна я недзе там побач. Яно працуе на фоне. Так, сарай, бункеры, цяпліцы мы едзем. Сталяванне, катэджы, сарай, бункеры. Фабрыкі. О, цяпліцы. Так, бочка вось тут злева, значит, адпаведна. Так, раз. 2. 3. 4. Выдатна. 5. Так. Зараз трэба іх спалучыць паміж сабою. Так, гэта у нас вось тут было. Фарбаванне, вось гэтае. Трэба павялічыць толькі пятно гэтае. Вось так. Тут я не буду нічога рабіць, таму што я лічу, што... Так, тут зробім вось так. Потым ще падраўняю гэта дзеля таго, каб для курніка было месца. Да ёпта. Вось так. І паверні ка мне. Іншай травы няма? Няма. Зарасце. Так, YouTube на чатик не ігнаруй. Слава Беларусі, дзякуй. Стартрек, вітанашкі. Дзякуй велічэзна. Украіне таксама, слава. Куды ж без гэтага? А у нас раптам ты не ведаеш гэтае, жыве Беларусь. Выкарыстоўваецца. Давай, ну. Во. Так, салат.
Уключаем, толькі не зберагання, а на продаж адразу. Дзякую, Паладзін, за падказку. Гэта, бачыш, у мяне ўся ўвага на будаўніцтва была скіравана. Так, захаванне ідзе. Уключыць на продаж. Яшчэ пчолкі гудуць. Зашокоўна. Сюды. І на продаж усё. Сюди. Апошняя ж, правда? Правда. Уключыць. Так, давай паглядзім зараз з вадой, як тут у нас справа, ці сягае яно. 484 літры. 484, то бок яно дацягваецца сюды, я так разумею, так? Тамусьці 891. 406. 4. Як гэта працуе, я не ведаю, але хай працуе. Усё. Так. Тут у нас колькі? 890. 890. На пару год мусіць хапіць, таму што у нас гэтая вада, яна ўсё роўна мы пабудуем. Проста сабе яшчэ адну гэтую пампованую станцыю, ўсё будзе добра, так? 890. Ну шо ты там? Ужо назбіраў, так? Я штосьці і прапусціў тут паведамленне. І на Ютубе прапусціў, і тут прапусціў. Дарэчы, я пачытаў пра ідзём. Першая форма была больш пашыраная, ідзём. Другая по панямонні. Ну, я ж з панямонні. Раптам што, Паладзін. Гэта маё. Таму я і звярну на гэтую увагу. Вы ж галоўнае слухайце, хлопцы, наконт усіх маіх заўваг, наконт пераклада і гэтак далей. Вы ж, я спадзяюся, разумееце, што гэта прызма суб'ектыўная, выключна моя. Тут я не кажу, што я нават права не маю, мне падаецца, казаць пра тое, што штосьці няправільна з пункту гледжання, што гэта не па-беларуску раптам гучыць. Ну, гэта бязглузда, страшна, таму што я нават не спецыяліст, які з мяне лінгвіст, ніякі. Усё, што я раблю беларускага, гэта кніжкі чытаю, па сутнасці, больш нічога. Адкуль у мяне яшчэ гэтая веда? Толькі адтуль. Ну, яшчэ узгадваю тое, што казалі продкі, вось і гэтак далей, але гэта ж усё вельмі не навукова, не стандартызавана, гэта ні пра што, гэта нават не ведаю, гэта проста ўспаміны, нейкія веды, і не, як чакай, па-навуковаму гэта гучыць, недаставерныя, во, гэтыя веды. Ой, божухна, мы пабудавалі 5 цяпліц, у нас 240 000 асталося грашэй. Ай. А гэта што, дзьмухаўцы растуць у нас тут? О, падарожны. Ну вось таму ты і даколупаўся да пераклада Вядзьмара. Так, я пра гэта кажу ж. Менавіта праз гэта, што у маіх вушах яно гучыць па-іншаму. І гучала заўсёды па-іншаму. Таму раптам што, блядь, хто б там не перакладаў Вядзьмара, не крыўдуйце, калі ласка, гэта выключна моя дурная галава вінавата ў гэтым. Хутчэй праблема будзе ўва мне, у параўнанні з тым, што кажу, а не ў перакладзе якімсьці. Так, не, ну слухайце, дрэва мы гэтае будзем потым ужо саджаць. Зараз я лічу, што хмызы гэтыя, яны выглядаюць добра, але тут пасадзім дрэва адно, і тут яшчэ крыху хмызоў натыркаем. Так, пакуль што з гэтым хопіць. Тут у нас пшаніца расце, правда ж? Дзялянка фермы, і тут нічога не пасаджана, ці што гэта такое?
А ну сюди. Може я забувся посадити? 46. Культивоване насіннєво ложе. О! Сеять. Час прийшов, а я тут сиджу. Все, яно відпочиває. Добре. До соковика яно відпочиває. Я правильно розумію? Ні, пшениця на нас... О, дякую Богу, я поглядів зараз. На наступному місяці нам треба саджати пшеницю. Зараз можна рапс посадити. Але нам потрібна пшениця. Валера, добре, що хоч поглядів зараз. Ешмінь то саме. Ні, ну пшеницю будемо. Так, зерні ти хотів змінити на жито. Стоп, там было не зерня. Не. Рожь там была, рожь. Рожь там была. Вось гэта я не приймаю. Хоць ты мне што не кажы, але рожь я ніколі не прийму. Я до гэтага не прызвычаюся. Я ў сваім жыцці ніводнага разу, дзе б я не быў, у якой частцы Беларусі не быў, я ніводнага разу не пачуў рожь. Няправда. Рожь гэта няправільна. А що ти там став? Ля, що ён робіць? Вы бачыце гэта? Ён просто задом едзе по пустым полю, по сабранаму. Ты што, гаўняк, робіш, га? А працаваць хто будзе? Задом едзе, вы разумееце? Вось ён просто едзе задом. Голова лайдачыная, пайшоў тут пекла. Там зерня было. Не, там была рожь. Там была рожь, там была ржаная гарэлка. І там была рожь. Да. На зборы яго на украінскую мяжу. Не трэба такіх. Михайло, вітанки. Михайло, не бойся, гэта ён жартуе раптам што. Потому что, не, калі ты не ведаеш, Михайло, гэта просто простое, што Лукашенко придумаў такую перабору гэтым летом, што тыпу тых, хто правініўся, хто выконвае свае абавязкі на полях кепска, тому што ён там разносіць усіх калгаснікаў. Вось, і крычыць пра тое, каб накіроўвалі алкаголікаў і ўсіх іншых на ваенныя зборы. Вось, а гэтыя, як іх завуць, божах, на не лагеры ваенныя, вось, яны зрабілі на поўдні краіны, то бок там былі каля Палесся, вось гэтае. І гэта стала мемам, таму што вітанкі, будзе там задам наперад хадзіць. Вось, і крацей, дзе гэта было? Калінкавіцкі, падаецца, раён, недзе. Ажно 2 чалавек накіравалі такім чынам. 2 чалавекі, разумееш? З усяго раёна. І хто правініўся. Так што вусаты там камандуе, раздае каманды, што каму рабіць і як. Гэта ж трэба дадумацца ў жніўні забраць калгаснікаў на зборы, калі іх і так не хапае кожны год. Так. Самае дзіўнае, што хтосьці там выступіў з прапановай «давайце мы армію накіруем у калгасы, каб нам справіцца з гэтым, з бітваю за ўраджай». Вось. А ён такі: не, давайте вы наадварот. Алкаголікаў мне сюды закінеце, каб навучаліся гранаты кідаць. Ой, прыдуркаваты. Калі ён ужо шалее?
канчаткова. Гэта захаваная тут яйца. Можа быць, кожны год бітва. Так, кожны год параза. Атрымліваецца, што так. Па логіцы менавіта так атрымліваецца, што колькі ты не ваюеш, калі кожны год трэба бітву гэтую арганізаваць, то бок, адпаведна, ты ў мінулым годзе прайграў гэтую бітву. Гэта называецца гэтыя па Фройду. Агаворачкі гэтыя, правда? Калгасніка ў армію, акадэміка ў знан у поле, а вайсковых у акадэмію. Як вам? Ой, не. Усё гэта сумна, паладзін. Так, можа яно так пакпіць з гэтага можна, але ўсё роўна, калі ты глядзіш на гэта, і на што вытрачаецца народны чалавечы рэсурс, ты проста разумееш, што гэта проста такое безглуздзе. Што не тое, што сорам, а проста колькі магчымасцяў вытрачаецца на ўсялякую лухту. А мне больш за ўсё ведаеш, што засмучвае ў гэтым усім. Тое, што знаходзяцца прыдуркі, якія слядкуюць гэткім наказам. То бок няма ніводнага чалавека, нібы, які б сказаў, ну ты проста ідыёт ці што? Я не буду гэтага рабіць, добра. Няма таго, хто скажа, дык хаця б не рабі. Але ж не, знаходзяцца, робяць. Я вось гэтага не разумею. Ну ты ж разумееш, што гэта бязглуздзе, на што гэта рабіць? Ну, прынамсі, акадэмікаў, школьнікаў адпраўляюць. Вот так, хай там стаі... Ой, не тое. Сюды давай. Ну і ён паехаў задам, так? Куды ты паехаў? Аддай, калі ласка, бульбу мне. А потым катайся сколькі табе заўгодна. Я паеду, хаця б прадам яе. Там што, баразны кавалачак прапусцілі? Што ён туды едзе, не разумею. Галоўны КПІ то задаволены вождям. Ну, вось, я ж пра гэта і кажу, што вельмі крыўдна за гэтае. Ну, гэта проста лайно. Гэта, ведаеш, як нібы проста у цэлай краіны глузды адбіла. Вось у момант. Бэмц, і ўсе дэбілы наўкола. Адныя робяць выгляд, што нічога не робіцца вакол, нічога не дзеецца кепскага, іншыя робяць выгляд, што так і павінна быць, ну. Ну і робяць усё магчымае, каб так і было. Ой, сумна ўсё гэта. Усё гэта сумна. Не ведаю, як вам, а мне вельмі сумна. Была ж навіна, што ўсё ж такі шаламам ад солездабычы нейкае поле ўгнаілі. Ой, я не чуў такое. Ламам ад солездабычы? Ну, нават гэта чуць жудасна. З іншага боку, ведаеце, калі розуму няма, дык дзеянні таксама не будуць добрымі, разумнымі. Пагналі. О, тут анімацыя неблагая.
Бульба падае як належыць. Цікава, чаму яны тут яе зрабілі, а на той здабываючай капалцы не зрабілі. Дзіўна. Анімацыя-то маецца. Зрабі проста яе меншай па гэтай па шырыні. Шлам гэта асадак ад салянога рассолу. Па сутнасці гэта адход. Ну так, я разумею, што гэта адкіды каліны вытворчасці. Я разумею, так. Пра што размова вядзецца. То бок там жа ж па сутнасці будзе сабрана абсалютна ўсё, што не пайшло ва ўгнаенні. То бок нейкі там адсотак агнаенняў яно дасць, але па сутнасці можа стацца, што збочныя гэтыя не матэрыялы, а хутчэй за ўсё проста малекулы усялякія. Яны будуць шкодныя. І іх трэба будзе выводзіць потым з гэтай зямлі. Ну, тыпу, напрыклад, свінец. Тая самая ртуць ці штосьці вось яшчэ падобнае. Ну, я так разумею, той катаецца. Яму паябаць на ўсё. Бачце гэта? А, во, што гэта такое? Ён за гэтым сюды прыехаў. Але добра, што не задам. Добра, што не задам ён сюды прыехаў. Наш хларыд калію гэта дрэнна, нават шкодна ўгнаенне. Яго трэба яшчэ ў сульфат калію перарабіць. Ён ж парадонасіць з ідэі, каб адходаў не было. Мне спадабалася, як ён, ну гэта на Белсаце паказвалі нават, што ён даў даручэнне, каб навукоўцы пабудавалі ці то інстытут, ці то універсітэт нейкі, які б рабіў нешта такое, не тое, што ёсць ва ўсім свеце, ён так выказваўся, а нейкае такое, каб усе пабачылі і такі, гэта нам трэба. Чалавек натуральна ўпэўнены, што адзінае, чаго не хапала, чаго бракавала ўсім гэтым людзям, гэта добрага наказа. Без наказа ніхто нічога рабіць не будзе. Просто, бляха, гішпанскі сорам. Бачу беларусаў у чаціку. Так, так, Лёха. Ну що, сёння цэлы стрым, бляха, бульбаю займаемся. Ля, ён нават не дарабіў гэтую сцежку, а паехаў іншую дарабляць. Паскуда дурная. Ну як так, ну? Дык вось была навіна, дзе ён пахваліўся. Зараз станем на загрузку. Так, што ўзялі 3 полі. Першае пасыпалі звычайным угнаеннем, другое шламам, трэцяе ўгнаенне і шлам. І кажа такіх
горш не стало. Кукуруза замечательно получилось. Пытание, на кой хуй туды грошы марнаваць? На прывоз гэтага шага, калі лепш не стало. Лепш не стало. Ой, жудасць якая. Я не здзіўлюся, калі ёсць адпаведны чалавек, які і у якога справа адзіная, каб гэты лідар быў задаволены. Што б там не рабілася наўкола. Але каб усё, што ён задумаў, хаця б не стало горш. Ось так. І ўсе гэтыя, бляха, ураджайнасці, лічбы і ўсё іншае падмалёўваюцца як належыць. Я нават маўчу, што трэба перад закідам угнейну рабіць аналіз глебы на мінералы. Так, патата, менавіта. Без гэтага нічога не трэба рабіць. Ніякіх угнаенняў уносіць нельга. Спадзяюся, яму проста ў вочы нассалі, ніхто там нічога не сыпаў. Ну, толькі застаецца, што спадзявацца. Але маеш рацыю. Хтосьці адпаведны выйшаў і сказаў з акадэмікаў: выдатная ідэя. Паглядзіце, як атрымалася, бачыце? Вось, а па факце, каб нічога ніхто не рабіў, то яшчэ гэта не горшы будзе варыянт развіцця падзей. Так. Все, собрали, погнали далее избирать. Який шиковний комбайн, бляха. Няўжо такі сапраўды існуе, і па факце адзін чалавек можа выконваць адразу столькі працы. Бо я памятаю, звычайна ж сапраўды хтосьці там едзе абкошвае паўдні, потым другія паўдні едзе іншыя выкопвае. А тут табе адразу ў бункер все плюх. А з іншага боку, а за паўмільёны чаму не? Так, што ў нас там? О, ужо першая гадзіна пачатак. 12:07. Яшчэ хвілінак 40-50 будзем завяршаць. Ну, па сутнасці мы паспеем. Я мяркую, што паспеем сабраць цэлае поле. Трэба будзе яго запахаць, заараць спачатку, потым забаранаваць, потым яшчэ пасадзіць што-небудзь. Падумаем яшчэ, ці бавоўну, можа, пасадзім, ці гэтую бульбу. Каб яшчэ год яна нам радзіла.
Я вось не памятаю, колькі каштуе гэты курнік. Якая там цана ў яго. Яшчэ ж трэба ж на жывёлу, каб штосьці было. Але мне падаецца, самы дарагі 100 000. Калі так, то можна і курнік пабудаваць сёння. А ў такім выпадку, можа пшаніцу варта тут пасадзіць на гэтым поле. Бо гэта акурат такі трэба зрабіць у наступным месяцы. І ў нас тады будзе з забеспячэннем збожжам усё закрыта. Мы 2 курнікі спакойна сабе падтрымаем, пры гэтым можа штосьці нават і на хлеб застанецца. Так, мы продали 3-й прычэп. Я правильно памятаю? То бок 100 000 пакуль што зарабілі на бульбе. І не выглядае, што тут будзе неяк блізка 300 000. Дай бог, каб было хаця б 150. То бок бульбу не варта высаджваць. Гэта я для лёгкі кажу. Калі яно атрымаецца ніжэй за 150 дакладна, ну... Таму што насенне, часы гадзіны ў сэнсе мотагадзіны, потым яшчэ гэты камбайн велічэзны, які каштуе 18 000 на гадзіну. Да халеры выдаткаў. Где мы там далеко? Пустой причеп только что был. Вось на выкид чамусьці ёсць анімашка. Неблагая. Хаця б вока не баліць ад гэтага. Так, не забываемся еще, там у нас 3 поля, треба будет набыть малые. Знову полетели, якой холеры.
Гэта раптам узнікае праз тое, што чацік адчыняецца працоўны. Яшчэ далёка. Так, я спадзяюся, чуваць мяне добра. Я спалохаўся ўжо, што зачапіў мікрафон. Падумаў, што адключыўся гук. Паціху, патроху паўзем сабе тут па гэтых. Ну што, колькі тут яшчэ? Та, блін, максімум адзін будзе прычэп. Вось гэты 4-й будзе 5-й. Адпаведна 150. Вот такі сабе прыбытак, шчыра кажучы. Каб яшчэ дакладна ведаць, колькі мы сюды ўклалі. Міндалька, вітанашкі. Як твае справы, як панядзелашак твой? Да, ехали. Голова болит? Чому? А куды подзелася беларуская уже? Чому на польской пишешь? Хочу додому. Ну, что зробишь уже? Трэба чакаць вечара альбо пятніцы. Каб адпачыць. Без варыянтаў. Ты ведаеш? Іншых опцый няма. Так. Значыцца, не забыць бы толькі, слухайце, на 2 тыдні мы зараз, калі скончым стрым ужо о 1 гадзіне, адпаведна, не забыцца пра план наконт бавоўны, пасадкі пшаніцы. Вось, і поле набыць. Магчыма, яшчэ трэба заняцца будзе ўсё ж такі драўнінаю. Ўсё ж такі дрэва вышынёй 17 метраў, гэта шкоўнае дрэва, велічэзнае. Мне падаецца, там варта ўжо набываць сабе нейкую прыладу, каб рубіць і пілаваць тыя дубы. Так, і дайшлі до канца радочка. Дайшлі. Ля, шакоўна, як атрымалася. Ну, амаль што шакоўна. Давай сюды. Скач.
Во-во-во-во-во-во-во-во, что это такое? Занадто близко. Так, все закинул. Да ты жартуешь, блях. Что ты там зачепился уже? Бля, ну ты погляди на гэтае паскудство. Так, сюда. Зараз бота там посадим. Сами поедем продавать. 4-й причепчик. Поехал кудись, поглядите на его. Эх, баты. Так, гэта 4-й прычэп, то бок гэта ўжо 200 тонн будзе ў нас. А шалець. Альсевіч сказаў, ты збіраўся праходзіць крузіс, так? Альсевіч сказаў праўду, таму што сталкер, на жаль, выпаў з геймпасу ў Xbox. Я сабе ў вішліст яго дадаў, каб набыць, але зараз коштам 200 з херам злотых, таму не. Я за такі кошт набываць не стану, я пачакаю, можа, зніжку якую, таму трэба пачакаць гэты час. Падаецца, Crysis з геймпасу не выпадаў, трэба яшчэ праверыць гэтае. І таму ў сераду мы пачнем праходзіць Crysis. 3 часціны. Ну, зразумела, у нас жа Dead Space, ён жа ўсё. З ім гамон, таму Crysis выглядае пакуль што найверагоднейшым. Альбо, мне яшчэ была, дарэчы, думка пра Halo. Ось, ён у геймпасе 100% ёсць, таму што я калі гэта на мінулым тыдні глядзеў, ён там быў. Можна ў Halo пагуляць, рэмайстер. Ён так і звяртаўся да цябе з рэдактора. Не, ён жа ж прыйшоў, вось калі, мабыць, ты яго дзе-небудзь там штурхануў, ён прыйшоў, запытаўся, ці я сапраўды прапанаваў. Я яму кажу, што так, сапраўды, альбо дапамагчы, альбо што-небудзь зрабіць, альбо рэдактура. Вось, а ён такі мне напісаў, ну, я сам дам рады. І ўсё. Вось, таму я вельмі здзівіўся. Вось, я спачатку не зразумеў, можа быць, я штосьці не так сказалі, потым на стрыме пераглядзеў гэты момант і пачуў, што не, нічога такога не сказаў. Кепскага, тыпу, адпаведна, значыцца, чалавек сам вырашыў, што не трэба яму дапамога. Вось, таму гэта такое. Я, дарэчы, паладзіна, я казаў ужо, на выходных пачаў перакладаць касмічныя рэндзеры. Ну, тыпу, я выпадкова з шаіхавы дыялог на гэты конт развязаў у суботу раніцаю. Вось, і яна такая, а ты мне скінь, калі ласачка, файл, я пагляжу, ці я змагу расшифраваць гэты гексакод. Я ёй скінуў, ёй атрымалася, я кажу, а цяпер запакуй, калі ласачка, яна запакавала. Вось, і ўсё спрацавала. Так што зараз займаюся яшчэ дадаткова да Ведзьмара рэйнджерамі. Вось. Першая часціна спачатку пойдзе, але я хацеў бы зрабіць добры беларусізатар, каб і малюнкі таксама былі перакладзены ўсе гэтыя выявы, якія там маюцца. Вось, таму гэта возьме часу. Але я за суботу я пераклаў з 5200 радочкаў, я пераклаў 1600, падаецца, і ў нядзелю
добіў до 2200, разумееш? Так што там тэмп даволі высокі. За месяц мушу справіцца. Мушу даць рады. А мне здавалася, быў нейкі беларусізатар на рэйнджераў. Можа быць, можа быць. Можа на другіх, таму што я не глядзеў, не шукаў. Я ж на гэтым беларусізатары навучаюся па вялікім рахунку. Я ж ніколі не рабіў гэтага. Але мы ў суботу і і шрыфты з шэйхаю правілі. І дадавалі, і замянялі. Вось, крацей, мне спадабалася гэткая праца. Потым перазапампоўвалі гэтае ўсё. Та чакай ты, я праеду. Перазапампоўвалі. Потым я пазнаходзіў некаторыя багі яшчэ пры гэтым. Мы там паштурмавалі, падумалі, што гэта можа быць. Вось, так што... Крацей прышпільна. Давай, скотчым. Ці ты сам дасі рады ўжо? Ты не ўжош, ужо паехаў сам. Ну, дзякуй Богу, хоць штосьці добрае. Так. У выніку, што ў нас? 300 000 маецца. Давайте паглядзім, колькі каштуе курнік, каб ведаць будаўніцтва. Жывёлы, каровы, коні, свінні, авечкі і куры. Ось велічэзны гэткі, правда? На 360 галоў 79 000 усяго. Слухайце, дык гэта добра. Можа, тут нельга паставіць. Ну, вядома, потому што я не тут збіраюся яго ставіць. Вось тут у мяне ёсць месцы для яго. Ось, каб тут збіраць тушачку усялякую. Так? Ляса, правда, слухайце? Дасту ёй не трэба нават... А, не, ёй трэба. Гэта, бачыце, агароджу гэтую зрабіць. Набачаюся, так. Як тут агароджу лепш? Мы гэта зафарбуем потым. Я магу вось так зрабіць, слухай. Каб гэта ўсё стало курнікам. Каб тут праехаць не было як. Давай вось тут. Так, а тут у нас что? Выгрузка ці што у нас тут? Тут жывёлы, тут... Што гэта за зона, не разумею. Так. Усё. А ну пабеглі. Спраўдзім, як яно там выглядае ў рэчаіснасці. Потым мы гэта яшчэ абсадзім дрэвамі, каб яно было прыгожанькам. Трэба ўсё ж такі неяк заняцца, ды знайсці сабе месца пад добрую хату. І нейкі стрым вылучыць менавіта на тое, каб сядзібу пабудаваць сваю. Вось гэта што? А, гэта вось сюды акурат такі збожжа трэба скідаць. Зразумеў. Блудны дзед павяртаецца, радзі там нейкі тэставы стрым запускаць. Та ты шо? Так, ну што, кураня. Давай. 250. Ашалі.
А чаму 250? Тут же ж написано 560. Так. Так. І ось так. Так, сідаємо нашою... Чекайте, тут ён все добре. Ось гэта, давай. Зараз закинем зерні собі. У причеп подвезем, кураняток покормим. Пшениця. Давай. 75 тонн, до речі. Неблаго. Так, у нас вигрузка ззаду стоїть. Куди вона стоїть? Уж ти не бачу. Малые куры бегают с небашно нават на траве гэтай. Так, сюды. О! Давай, не, куда ты поехал? Стой, скидай. Цікаво, кольки йому лезе. Все? Да хай стоїть тут. Так, добре. Аккуратненько это побудовали. Тушечку купили. Там это уже готово. Все, уже скончуем гэта бульбяное поле. Увесь стрэм вытрацілі на тое, каб пазбіраць бульбу. Як я і казаў Лёхі, гэта, бляха, хутка не будзе. Гэта просто гамон бульбы вырошчваць. А яшчэ і, бляха, па грошах не вельмі добра. 150 тысяч такое сабе на гэтым за год зарабіць на поле. Гэта мало. Шей. Так, готово. Ну что? Зараз з бульбою скончым. Я мяркую, што нам трэба будзе легче спаць. Каб паглядзець, колькі нам яшчэ упадзе з нашай цяпліцы. Потому что мы до холеры себе побудовали уже теплицу. Доступные лесопилка, где наша GTA? Не цены, финансы, во, что мне треба. А до урожаю мы сегодня заробили 138 тысяч, зараз яшчэ приблизно там 30 тысяч упадзе. Это будет все, что мы заробили с бульбы. За год это вельми мало. Гэта вельмі мала. Нам не хопіць на набыццё таго вялікага поля, але нам трэба яно будзе ў лютым па сутнасці, так што мы яшчэ назбіраем тыя 500 тысяч на бавоўну. Вось, і нам трэба будзе яшчэ на наступны месяц. Вось гэта трыпалі набыць 65. Колькі ты каштуеш? 27. 116. І
80, крацей 250 тысяч трэба будзе, но яны будуць на наступны месяц у нас. Мы іх набудзем, збяром ураджай, закінем бавоўну сабе на нашыя гэтыя. Тут мы прыдумаем, што яшчэ зрабіць на гэтым кавалачку. У нас яшчэ будзе вось лесапілка. Трэба будзе пабудаваць яе таксама. Ну, крацей, наступны струм ён таксама будзе вельмі актыўны, таму што тут поле ў нас бурака нашага. Так, дзе мы тут знаходзімся? Недалёка ад таго поля. А вось, то бок у наш план такі, каб цукровы бурак сабраць. Ось ён расце. Магчыма, трэба будзе пабудаваць нам цукровую фабрыку нейкую, альбо увесь гэты бурак выкарыстаць дзеля нашага метановага заводу. Ось яшчэ гэта запахаць трэба, засадзіць будзе. Ой, заараць, выбачаюся. Заараць, забаранаваць, а потым ужо высаджваць усё неабходнае. Сюды, во. Пакуль што толькі гной нас выкарыстоўваецца, які скончыўся, дарэчы. Сіласу няма, вось разрэзаны цукровы бурак. Колькі? 5 тонн усяго сюды падлазіць. Ну, карацей. Можна было б гноем закідваць, але ж гною няма. Нейкі бах з гэтымі каровамі. Каб іх халера пабрала. Вось, так што неяк так. Чай за ўсё пабудуем цукровы завод. І будзем штосьці крамзаць туды, крэмзаць на кавалачкі, а штосьці у цукровым заводзе выкарыстоўваць. 83 тонны у нас гною тут тыпу ляжыць, але гэтага нічога не бачна. Цікава, можа гэта праз гэтую салому ці што? Апошні радочак. Давай сюды. Цікава, ён куды пад'едзе ён? Толькі гэтае збярэ, ці можа вось гэта таксама купіну невялічкую засмокча у свой збіральнік. Ну, нібы збіраць едзе. Собрал. Все, успокойся. Мне тебе больше ничего не треба. Ось так. Поехали, продамо бульбу. То пачынаецца. Зараз будзе шукаць па ўсім полю пару бульбін, каб сабе закінуць. 5-й прычэп. Карацей, 5 прычэпаў бульбы з гэтага вялікага поля. Я думаю, шчыра кажу, што будзе больш, амаль удвая. Але як ёсць. На жаль. Бульбай невыгадна займацца, таму што гэта толькі 150 тысячаў. Такія справы. А я спадзяваўся, будзе лепш. Трэба паглядзець яшчэ ў краму, што там прадаецца ў нас. Можа, нешта можна набыць сабе карыснага. Якія плугі вялікія, ці штосьці падобна, ці можа груз, дарэчы.
Мы скончили збор бульбиного урожаю. І што па факце мы атрымалі? 35 600, добра. Сюды хадзі, адразу здаем той камбайн. Ён занадта вялікі, каб яго захоўваць. Павернуць. Ага. Так, самыя мы паехалі мыцца. Вось, мабыць, мы сюды зараз павернемся, яшчэ пабудуем лесапілку. Але ўжо лес пілаваць будзем потым. Так, вось гэтае невялічкае поле, на ім пшаніца ў мяне расце. Ці варта яго захоўваць, ці можа нешта іншае лепш зрабіць? Малое поле. Ой, паляцеў. Гэтае сюды давай. Ну возьми. Ну давай, бери уже. Давай. Помыться треба, ну. Холера. Тебе лихо. Все зломалось. О, нарешті. Миємся. До бляску миємся. І сюди так само. Так, ну что, у жніўні нам засталося па сутнасці. Можна заараць тую зямлю, забаранаваць яе таксама, але на гэтым мы скончым. Так, што гэта такое? Выкіньте гэты керхер, ён нейкі бракаваны. Ну, але ж мыцца трэба ж, правда, нават гэтым бракаваным, але трэба. Вось. Таму так, што я раблю? Чапляем плугі. Толькі не на гэтым, вось. Так. А дзе плыгі? А, во, боже. Ляжу і не бачу ні халера. Вось, хай яны тут валтузяцца, ездзяць. Вось, і аруць гэтае поле. Потым яшчэ барану трэба будзе паставіць. Але што саджаць, гэта мы вырашым ужо на наступным стрыме. Так. Давай, цікавіцель. Бульбы дакладна я не хачу другі раз саджаць, сэнсу не было. Быў бы сэнс, калі б яна дала 300 000. А так, 150 гэта не. Мне падаецца, яно таго і не вартае. Што, малы, пагараеш? Так, але ўсё роўна мы сёння пабудавалі значна шмат. Пайшлі спаць. Даецца, гэта неабходна. Малака мы можам потым сабе перацягнуць, бо там была невялічкая колькасць яго. Кураняты нашы ядуць. Усё, тут я разумею, што кураняты таксама накормлены. Зараз паглядзім, што ў нас будзе раніцаю. Давай.
колькі ў нас прыбытак за гэтую ноч будзе. Так, пчаліную раганіну. Правермо, яе трэба ўжо збіраць. Пчаліну. Не трэба, і мне ж стаіць на продаж адразу. А нічога не трэба збіраць. Так, авечак прадалі. Так, яшчэ там у нас нейкі газ вырабляецца нават дасюль. На 3000 з паловай. Так, давай не тут мы будем проверять наш стан жывёлы. Так, гэта у нас малыя коровы, гэта вялікія. Вось гэта ўжо 2 месяцы растуць, гэта тут злева ад нас. У іх што? Яшчэ дастаткова іх ежы. А во гэта вялікія, 560. І, дарэчы, там прычэпчык гэты стаіць так добра, што ён сам разгружаецца. Ну добра. Толькі адзінае, што ведаеце, я пакуль трэба, я ж забыўся. І добра, што я зараз паглядзеў, таму што я ўзгадаў, трэба ж паставіць, каб яйкі гэтыя не збіраліся, а на продаж пайшлі. Бо гэтыя кураняты падрастуць і будуць яйкі, а я не хачу іх возіць. А яны лятуць сабе, куды ім трэба. А дзе, чакай? А механізму няма. Механізму-то няма продажу яек. То бок прыйдзецца іх усё роўна збіраць і вывозіць на продаж. Ай, каб цябе ліха. Дадатковыя праблемы. Каб будзе кідаць у гэты прычэп доўгі. Як гэта ў нас з воўна адбываецца зараз. Бо малыя. Які, можа, 3-й месяц, дарэчы. Як ты там працуеш, ты працуеш. Добра, так. У нас што тут? Саспела, правда, трэба касіць будзе. Так, гэта таксама трэба будзе паставіць нам. Дзе тут гэты трактар? Сюды паехалі, ўсё зачэпім. Гэты будзе касіць, той будзе араць, потым баранаваць. Але гэта ўжо будзе па-за стрымом, я мяркую, што трэба гэтым займацца трохі пазней. Ужо без гледачоў. Так, трэба набыць поле. Не забываймася на тое, што нам трэба бавоўнай заняцца. Хітрыя палі, якія яшчэ нам не належаць. Але па сутнасці будуць нашы. Так, гэта будзе касіць. Яшчэ трэба будзе сабраць усё гэтае, так. Воўну гэта я разнясу крыху пазней. Так, па сутнасці ўсё. Все. Гэтыя хай працуюць. Давай сидзем. Гэта нам... У нас што там? Верасень, так? Верасень. І яшчэ будзе адзін ураджай ці не? Усе не памятаю, у лістападзе. Будзе у нас... Ну, карацей, лепш захаваць гэты ураджай будзе. Закінуць тут. Закінуць да авечак. Вось. Каб у нас было больш травы. Вось. А набыць трэба палі. Каб не забыцца вось гэтыя. Таму што у нас што? Ёсць ураджай тут ці не? І не, яшчэ зялёны. Яшчэ зялёны, то бок у нас ураджай збіраецца тут калі? У кастрычніку. Я не туды гляжу, чакай. Бавоўна, так. У кастрычніку лістападзе. То бок зараз няма сэнсу купляць гэтыя палі. Так. Пшаніцу трэба пасадзіць, во. Ну, карацей, на гэты месяц. Мабыць, ведаеце, ўсё ж такі пшаніцу пасаджу. Во, калі ўжо не бульба тут, вядома, то пшаніца будзе, мне падаецца, лепш.
Вось на гэткім полі вялічэзным. Так, а што ў нас по бураку? Калі яго збіраць трэба? Шэрасці. Оказывается, кровобурак. Таксама ў кастрычніку. Добра. Добра. То бок у нас будзе збор і бурака, і бавоўны таксама. Нармалёва. Не, ведаеце, ўсё ж такі. Каб не забыцца. З гэтых палі трэба набыць сабе. Каб яны былі нашыя. Вось так. Ну і адпаведна мы іх збяром і прадамо. Так, вось сюды хацеў адведаць. Дубы наши растуць шыкоўна, ўжо велічэзныя, іх трэба таксама будзе ссекчы. Гэтым зоймемся, але на сённяшні дзень нам трэба толькі пабудаваць лесапілку. Наше будаўніцтва, не куры толькі, фабрыка. Теплицы, культываванне генератары, не. Давай глядзець фабрыкай. О, дрэваапрацоўчая. Яна дошкі бярэ. А не, глядзіце. Яно і дрэвы збірае, слухайце, можна сюды і дрэвы збіраць. Прымае дрэвы і дошкі, а выдае мэблю. Чакайце, не лагічна, што табе патрэбна лесапілка, каб спачатку дошкі гэтыя зрабіць. А потым ужо папяровая фабрыка, дарэчы. Паперу рабіць і кардон. Во, лесапілка, бачыце? Розная прадукцыя, яны і брус робяць, і сцены нават нейкія, там можна і шчэпкі. Правда? Так, 300 000. Ой. Мне падаецца, я крыху гэтае 300 000 таксама. Я паспяшаўся. А во яшчэ на 150. Вось гэта мне падыходзіць. Вось гэта мне пасуе. Цікава, чаму гэтае так? 300, а гэтае 150. Гэта што? Драбілка. Малая пякарня. Давайте ўсё ж такі пабудуем. Ой, халера, якая яна велічэзная. Так, я бачу з жоўценькія гэтыя зоны. Ага, вось з правага боку там будзе ў нас адбор прадукцыі. Оба-на! Лесапілка ёсць, тут будзем збіраць шчэпкі гэтыя. Усё, засталося нам толькі набыць сабе прыладу нейкую, каб рубаць гэтыя дровы, спілоўваць гэтыя дрэвы, і вось сюды зацягваць будзем. Так што да халеры ўсяго у нас сёння атрымалася. Добра. Усе гэтыя справы, якія там у нас аўтаматычна ідуць, хай ідуць. Вось. Шмат мы паспелі сёння зрабіць. Вытраціць таксама грашэй шмат. Мне падаецца, мы вытрацілі прыблізна 700 000 даляраў. Можна нават болей. А мод нейкі паставіў? О, дарэчы, мод ты маеш на ўвазе на што? На пчаліную? На пчаліну, мабыць, не. Адпаведна, не было там нічога такога. Вось. Але агулам модаў шмат стаіць у гэтай гульні. Добра, хай яны працуюць. Усім велічэзны дзякуй за прагляд. Мы на гэтым развітваемся з вами. На Твічы, як заўсёды, пойдзем у рэйд, паглядзім, хто ў нас там ёсць з жывых. Адпаведна, у нас, як казаў Паладзін, ёсць Рудзі, у нас ёсць яшчэ Ралеф. Да Ралефа мы ўвесь тыдзень хадзілі, пайшлі да Рудзі. Дзякуй яшчэ раз за ваши падабайкі, падпіскі, за ўсё, што вы робіце дзеля беларускага контенту. Мы з вами побачымся заўтра у Long Dark, а на сёння ўсё.
Вось, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Вось, добрага вам панядзелачка. Сустрэнемся яшчэ. Усім пакуль.